Скарби родної мови. Мова – душа народа, люстэрка яго жыцця і умова існавання нацыі. Тых, каму даспадобы мілагучнасць і спеўнасць беларускай мовы, каго чаруе хараство беларускага краю, вабяць беларускія нацыянальныя звычаі і захапляе мастацкае слова, мы ласкава запрашаем вывучаць беларускую мову разам з намі. Вы збіраецеся наведаць Беларусь, хочаце, каб вашыя дзеці авалодалі роднай мовай. Вас цікавіць беларуская культура і літаратура? Жадаеце вывучыць яшчэ адну мову? Мы дапаможам вам. У студыі Радыё Беларусь Таццяна Гаргалык. Ужыванне дзеепрыметнікаў у беларускай мове, падбор якасных адпаведнікаў пры перакладзе такіх слоў з рускай мовы – адно з вострых пытанняў як навучання, так і практыкі. Пра шляхі стварэння дзеепрыметнікаў, межы іх ужывання раскажа мовазнаўца, кандыдат філалагічных навук Кацярына Ганчарэнка. Вітаем! Дзеепрыметнік мае ўласцівасці дзеяслова і прыметніка. Гэта значэнне характарыстыкі прадмета. Які, якая, якое, якія, згублены час, упрыгожаная кватэра, пасеяныя зерні, выхаваныя дзеці. Ад дзеяслова гэта катэгорыя слоў атрымала значэнне паводле дзеяння, выканаць, выкананае заданне, сумаваць, сумуючыя школьнікі, а таксама граматычныя паказчыкі часу, трывання, закончанае, пажоўклы дуб, звычайна прошлы час, і незакончаны, квітнеючы сад, звычайна цяперашні час. Таксама гэта катэгорыя стану, залежны ці незалежны. Значыць, або прадмет сам утварае нейкую характарыстыку, пасінелы нос, ці нешта ўздзейнічае на прадмет, каб надаць яму тую ці іншую ўласцівасць. Рассыпаны цукар, кімсьці, злачынца затрыманы. Дзеепрыметнікі ўтвараюцца наступным чынам. Цяперашні час. Дзеепрыметнікі незалежнага стану ўтвараюцца пры дапамозе суфіксаў уч-юч, ач-яч, веруючы, дрыжачы, у бягучым годзе. Залежнага стану пры дапамозе суфікса ем. Кіруемы падводны апарат, разглядаемае пытанне. Амаль не ўтвараюцца словы з суфіксам ім, хаця ў дапаможніках ён указваецца. Напрамкі візавай палітыкі, правадзімай Беларусю і Казахстанам. Прошлы час. Часцей за ўсё ў беларускай мове ўжываюцца дзеепрыметнікі прошлага часу, незалежнага і залежнага стану з суфіксамі л, но, ен, ан, т. Ахутаны, падпісаны, пасеяны, запаволены, прынесены, зжаты, сагнуты, узяты. Дзеепрыметнікі незалежнага стану ўтвараюцца пры дапамозе суфікса л, пераспелы, або з суфіксамі ш, ушы, прыехаўшы, падсохшы. Некаторыя дзеепрыметнікі пераходзяць у назоўнікі. Марожанае мяса – марожанае. Вядучы, нападаючы, выконваючы абавязкі. Дзеепрыметнікі, якія абазначаюць пазачасавую сталую прымету, пераходзяць у прыметнікі. Любімы горад, вядомы артыст, балючая рана, гаючая вада. Варта памятаць, што некаторыя словаўтваральныя формы дзеепрыметнікаў з'яўляюцца непажаданымі. Гэта дзеепрыметнікі цяперашняга часу з суфіксамі уч, юч, ач, яч, ем, ім, а таксама прошлага часу з суфіксамі уш, ш. Прычыны. Такія дзеепрыметнікі даволі выразна капіруюць спецыфічнае словаўтварэнне рускай мовы. Маюць, можна так сказаць, канцылярскае адценне. Таксама дзеепрыметнікі на уч, юч, мужчынскага роду супадаюць з дзеепрысловамі. Сталеючы чалавек і чалавек, сталеючы, адчувае змены. Пасля музычнай паўзы раскажам аб спосабах замены дзеепрыметнікаў у беларускай мове. Брала, прибирала, при дороге тонко слова. Ой, подала я на теле, деньги рвала, девка, лен равненько брала, прибирала, при дороге. Кужаленький, не с кем-то белена
рвати, на горель он белый кужаленький. Не с кем-то велен рвати, свекром стати, лянок брати, ой, не брани, горовани. Ой, подавай, матеряненьки, порвала девка, лен травненький, брала, прибирала, при дороге тонко слова. Ой, подавай, матеряненьки, порвала девка, лен травненький, брала, прибирала, при дороге. Скарби родной мовы. Сёння ў праграме «Скарбы мовы» мы разглядаем рэкамендацыі аб ужыванні дзеепрыметніка ў беларускай мове. Такім чынам, каб пазбегнуць непажаданых дзеепрыметнікавых утварэнняў з суфіксамі «уч», «ач», «ем», «ш», «ш», існуе каля 10 спосабаў. Першы самы аптымальны – гэта замена на дзеепрыметнікамі з суфіксамі «л», «н», «ан», «ен», «т». Чытаемая кніга – чытаная кніга. Найбольш ужываемыя прадукты – найбольш ужывальныя прадукты. Помнік загінуўшым воінам, помнік загінулым воінам. Час дзеепрыметніка пры замене можа змяніцца з цяперашняга на прошлы. Праглядаемыя навіны, прагледжаныя навіны. Таксама даволі просты спосаб замяняць часткамі даданага сказа са злучальным словам які, якая. Будынак шпіталя знаходзіцца ў аварыйным стане. Пагніўшыя вокны, даўно не рамантаваны ганак. Вокны, якія пагнілі. Сустрэліся са знаёмым, абяцаўшым працаўладкаваць.
які абяцаў працаўладкаваць. Магчымы падбор аднакарэнных дзеясловаў, прыметнікаў, назоўнікаў. Пляжы напоўніліся адпачываючымі, адпачывальнікамі. Лекі, стымулюючыя імунітэт, стымулятары імунітэту. У фінале каманднага спрынту выступяць Нарвегія, Швейцарыя, Швецыя і ЗША, а таксама прайшоўшыя па часе зборныя алімпійскіх атлетаў з Расіі, Фінляндыі, Славеніі, Германіі. Замяняем. А таксама прайшлі па часе зборныя атлетаў з Расіі, Фінляндыі. Часам замена можа залежаць ад рознага лексічнага напаўнення словазлучэння. Плачучыя спевы жабракоў, плаксівыя, плачучыя сем'і пакідалі радзіму, з плачам, плачучыя іконы, іконы, якія плачуць. Наступная замена дзеепрыслоўямі і дзеепрыслоўнымі зваротамі. Пасля выхадных вяртаемся дамоў адпачыўшымі. Вяртаемся дамоў як? Адпачыўшы. Таксама магчымы розныя аўтарскія рашэнні, нават выключэнне дзеепрыметніка. Трэба памятаць, што для некаторых тэрмінаў і для навуковага стылю дзеепрыметнікі з суфіксамі «уч», «ач», «ем» натуральныя. Аналізуем і твор, вядучае кола, абслугоўваючы персанал. Таксама заўважым, што для беларускай мовы ўвогуле не ўласцівы зваротныя дзеепрыметнікі з постфіксам «ся», якія распаўсюджаны ў рускай мове. Паўтараючыеся, якія паўтараліся. Паўторныя, валнуючыеся, якія хвалююцца, усхваляваныя. Акрамя таго, часам узнікае пытанне аб поўных і кароткіх формах дзеепрыметнікаў. Кнігі прачытаны ці прачытаныя. Кароткая форма ўласціва дзеепрыметнікам залежнага стану прошлага часу, якія прыведзены ў прыкладзе. Аднак такія формы ўжываць непажадана і зусім не рэкамендуюцца для мужчынскага роду. Зацверджаны план, а не зацверджан план. Зразумела, што ў літаратурных творах папярэдніх гадоў кароткія дзеепрыметнікі могуць сустрэцца. Шчэ і стук такі чуцён, Кузьма Чорны. Іра, яе Іра закахана ў Тараса, Іван Шамякін. Такім чынам, правільнымі формамі дзеепрыметнікаў у беларускай мове будуць формы цяперашняга часу залежнага стану з суфіксамі «ан», «ен», прошлага часу незалежнага і залежнага стану з суфіксамі «ЛТ». Сябры, вучыцца нескладана, беларуская мова – гэта цікава, займальна і патрэбна. Выпуск падрыхтавалі Таццяна Грыгалыка і Кацярына Ганчарэнка. Да сустрэчы, гаварыце па-беларуску. Заставайцеся з Радыё Беларусь. Скарбы роднай мовы.